мабыць, штосьці для сябе новае зразумець і адкрыць. Даўно не было эфіраў па маіх прычынах, тобто гэта з майго боку тут былі праблемы, якія, скажем так, не дазвалялі мне весці эфіры, але, скажем так, з часам усё вырашылася. Вітаю, як звычайна, Дар'ю Кірі, якая ўжо 11 месяцаў з'яўляецца спонсарам канала. Вельмі рады вас бачыць, што не прапусцілі, нягледзячы на тое, што ўжо колькі месяцаў. Ой, напэўна, месяцаў 5 не было ніякіх эфіраў. Але будзем павяртацца на старыя рэйкі і спробаваць праводзіць эфіры больш рэгулярна. Дарэчы, Хрыстос уваскрос для тых, каго гэта стасуецца. Я проста чалавек нерэлігійны, таму я нічога не святкую. Я толькі можу жарты пасачкі можу. І яйкамі стукацца, калі яны ёсць. Ось, всё іншае гэта трошкі не пра мяне. Ось, ну і пачнем з такіх, напэўна, агульных, гэта украінскаю, з агульных нейкіх такіх рэчэй пра тое, што адбываецца у свеце. Ось, самае цікавае адбываецца зараз, як ні дзіўна, не ва ўкраіне, а на Блізкім Усходзе. На Блізкім Усходзе, таму што колькі ўжо там часу прайшло, 2-3 тыжні, як гэта не дзіўна прагучала. Да, дзякуй, мне таксама падобаюцца гэтыя навушнікі, яны з мікрафонам і працуюць, і я паслухаў сам сябе, і мне здаецца, проста цудоўны гук ад мікрафона. Ось, і в прынцыпе, навушнікі мне зараз не патрэбныя, мне патрэбны толькі мікрафон. Ось, але я ўсё адно буду сядзець у навушніках, таму што яны мне падобаюцца. Вітаю таксама пані Любов. Ось, а всё самае цікавае адбываецца зараз на Блізкім Усходзе. Таму што Трамп пачаў вайну разам з Ізраілем супраць Ірану. Ось, як пачаў, так ужо некалькі разоў з ягоных жа словаў ён яе скончыў, прычым скончыў перамогай. Такой жа самай перамогай гэтую ж вайну скончыў і Іран па заявах таго ж самага Ірана, таму тут каму больш давяраць у гэтым пытанні, тут можаце вырашаць самі. Ось, але калі браць загальную картыну таго, што адбываецца, назваць тое, што зараз да чаго прыйшлі Спалучаныя Штаты з Ізраілем стасоўна Ірану, назваць гэта перамогай немагчыма. Немагчыма назваць гэта перамогай, таму што мэты, якія ставіліся перад сабой Ізраіле амерыканскімі зброенымі сіламі, яны не дасягнуты. Вітаю таксама пана Алекса і пані. Не знаю. Ось, таму што былі асноўныя две задачы. Гэта змена правячага рэжыма ў Іране, гэта рэжым аятолаў, ось, які і застаецца дагэтуль, хаця там невядома, хто там зараз, які сама аятола кіруе Іранам, але нібыта ось аятолу Хаменеі забілі, але там у яго нібыта ёсць сын, які зараз ён стаў аятолай. Нібыта яго абралі, але ніхто яго не бачыў. Ось, і з нейкіх бяспекавых момантаў яго нікому не паказваюць. Ось, і в прынцыпе нічога не змянілася. Тобто тая верхушка, якая правіла ў краіне да амерыканскага ўторгнення, тыя ж людзі амаль што без зменаў і застаюцца, як то кажуць, каля кармушкі. Ось, гэта першы момант. Другі момант — гэта адмова Ірану ад ягонай ядзернай праграмы.
ядзернай праграмы па створенню ядзернай зброі, ўласна. Былі заявы пра тое, што каля 460 кілаграмаў нібыта ўжо ёсць у Ірана збагачанага ўрану да 60%. Это тое, што неабходна для таго, каб ствараць уласна бомбы. Вітаю таксама пана Ікса. Вось, і ад гэтага ўрану, гледзячы на тое, што у папярэдняй ваеннай аперацыі, калі там Спалучаныя Штаты некалькі бомбаў скінулі, і Трамп тады таксама выхваляўся і заяўляў, што ён увесь уран іранаўскі ўжо нібыта знішчыў, і нібыта ўжо няма за што там перажываць. Ось, бо там нічога не засталося, і там невядома колькі яшчэ гадоў украінізмы лезуць з усіх шчалін. Ось, просто украінскай мовай размаўляю больш, ніж беларускай. Таму, выбачце, украінізмы будуць выскакваць. Лепш, каб выскаквалі украінізмы, чым русізмы. Ось, таму такое. Ось, і тады заяўляў Трамп, што нібыта там самыя лепшыя ў свеце глыбінныя гэтыя бункерныя бомбы ў Спалучаных Штатаў, і нібыта яны там усё знішчылі, і нічога ў Ірана не засталося. Але тут раптам всплывае праз некалькі месяцаў, што нічога не знішчана, і Іран ад сваёй ядзернай праграмы адмаўляцца не збіраецца. Яго там знішчыць з паветря неможлива. Іран не маленька краіна. Ну, зразумела, яна не маленькая. Я ось тут днямі якраз мы тут зачапіліся з хлопцамі пра вось гэта пытанне, тыпа, хто што думае там пра Іран. Ось, трошкі пагугліў. Так у Іране, выбачце, насельніцтва 93 мільёны. 93 мільёны у Ірана насельніцтва. Гэта, ну, для параўнання, гэта амаль што як еўрапейская частина Расіі. Уся еўрапейская частина Расіі, там таксама дзесьці каля 90 мільёнаў пражывае. Вось, і па факту у Іране таксама 90 мільёнаў. Плюс плошча Ірана у 4 разы больш, ніж плошча Украіны. Ось, таму там 2400, здаецца. У Украіны 600 000. Там 2 400 000 квадратных кіламетраў, калі я не памыляюся. Ось, і да таго ж гэта горы, пустэлі, і большасць гэтых самых ядзерных бункераў будаваліся сама простое, каб быць абароненымі ад ось такіх всялякіх нападкаў канкурэнтаў, а сама з Спалучаных Штатаў Амерыкі. Ось, і таму там будаваліся ў гарах, а прыбіць там нават 10 метраў гэтай самай скальнай пароды, гэта, ну, гэта нереальна. Ніякія бомбы гэта не зробяць. Так, там штосьці пашкодзілі, штосьці знішчылі, але, ну, загалом я не думаю, што там настолькі ўсё было зруйнована, наколькі пра гэта заяўляў, уласна, сам Трамп. Там дуже хорошая народжувальність і велика частка молодого населення. Одна, мабуть, з найбільших у світі. Ось, ну, зрозуміло. Плюс до таго, чаму ось з гэтымі запалохваннямі, якімі Трамп там хацеў уплываць, уласна, на Іран і на іранцаў, ось, палохаючы іх там то нішчыўнымі, то руйнівнымі, то канчаткова руйнівнымі, якія там яшчэ ў яго былі там метафары магчымых удараў. Ось, карацей, там ужо і цывілізацыю нават ён хацеў там гэтую знішчыць іранскую. Ось, карацей, што толькі ён там не балбатаў, але, па-першае, Іран — гэта рэлігійная краіна. Там рэлігія так вельмі цесна уплецена ў палітыку. І перамагчы нейкімі ось гэтымі
палоханнямі рэлігійных людзей гэта проста немагчыма. Ну, узгадайце нават, ну, калі не браць нават, вось мусульман, ну, і з мусульманамі гэтак жа сама працуе. Гэтак жа сама гэта працуе з тымі ж самымі хрысціянамі. Ось, асабліва там першых, стагоддзяў. Ну, немагчыма запалохаць, людзей, якія на рэлігійным, узроўні упэўненыя ў тым, што яны змагаюцца за тое, за што варта нават памерці. Ось, той же самае, прыклад Афганістану. Ось, дзе для гэтых самых талібаў памерці ў баю гэта прям дасягненне ў жыцці. Ось гэта лепш, чым памерці там дзесьці дома, ад старасці у ліжку. Ось таму перамагчы, краіну, у якой рэлігія настолькі ўплецена ў палітыку, проста немагчыма. Немагчыма яе, такую краіну запалохаць. Тое, што я там зараз, знаеце, там стаю на бок Ірану, ну, ў прынцыпе, не. Я, э, за тое, каб ўсё ж такі рэжым у Іране змяніўся. А калі зменіцца рэжым, мабыць, там і ядзерная праграма будзе не настолькі патрэбная. Ось, але пакуль там існуе гэты рэжым, які існуе, я звычайна буду праціўнікам таго, каб у гэтага рэжыма з'яўлялася ядзерная зброя. Але, скажем так, нельга і адмаўляць факты. Тое, што, у Іране рэлігійнае насельніцтва, і ты яго не запалохаеш. Ну, паглядзіце нават, што адбывалася, калі, Ізраіль там пачаў бамбіць, чыгуначныя масты. Чыгуначныя масты, і чыгунку, і звычайныя масты. Людзі проста выйшлі і пачалі стаяць на гэтых мастах. Звычайна, што іх там так маглі выганяць, так прымусова, але я ўпэўнены, што там дастаткова, людзей, прыхільнікаў улады, якія проста за ось, тое, што там вось там нібыта ізраільцяне хочуць там знішчыць нашыя масты, а мы ось не дадзім, мы будзем стаяць на гэтых мастах, таму што мы вось нам уласна похуй на ізраільцян. Таму мы будзем стаяць на мастах, каб, яны не знішчалі нашыя масты. Ось і ось так гэта і працуе ў рэлігійных краінах. Ты, як там, адзін тут, дзеяч казаў, вера, мова, дзяржава і штосьці такое, здаецца, было. Вось дзе вера звычайна на першому месте. Сейчас, с одной стороны, нам выгідна, щоб американська морська піхота там висадилася, понесла втрати. Це прискорить падіння трампоні. Нікому не подобається, коли на голову падають бомби. Армія мова віра, да. Ось, так, це Порох, здається, там казав ті хто. Ось. І, звичайно, нікому не подобається, коли на голову падають бомби, але, скажімо так, коли ти релігійний чоловік, асабліва калі ты, мусульманін, памерці ў баю, там гэта, здаецца, там у іх, ты адразу там у рай патрапляеш, і там, 40 гэтых самых натлівых дзяўчат цябе чакаюць, калі ты памрэш, абараняючы сваю рэлігію. Ось, а ўласна, у Іране, калі ты абараняеш сваю краіну, ты абараняеш адначасна і сваю рэлігію. Ось, таму вельмі, вельмі складана заўсёды было ваяваць з рэлігійнымі дзяржавамі. План був ідіотський, я думаю, Трампоні на це наштовхнув Нетаньяху, але все пішло трохи не так. Ну, я не думаю, що там, власне, Нетаньяху уплываў на гэта. Там, хутчэй за ўсё, і Трамп, натхнёны вось гэтымі перамогамі у Венесуэле, там, у той самай, там, ось, і гэтак далей. Ось, дзе, дарэчы, у Венесуэле рэлігія не настолькі ўплецена ў дзяржаву,
і ў палітыку, таму там гэта ўсё і праканала. Тут так не праканае, таму што тут рэлігійная дзяржава. Не ўсім кіруе Ўкраіна. Ну, звычайна, не ўсім няма такой краіны зараз у свеце, якая б магла ўсім кіраваць. Ось, а жидобандерівцы, ну да, такое YouTube не прапусціць. Ось, а стасоўна таго, што гэта гэты правал, які ўжо стаўся па факту ось у гэтай іранскай вайне, ён наўрад ці наблізіць канец, скажем так, праўлення Трампа. Ён все адно ён застанецца да канца свайго тэрміну. Бо я быў пераконаны проста, што ёсць нейкая магчымасць імпічменту для яго. Але зразумеўшы трошкі, як працуе амерыканская палітыка, ў прынцыпе, гэта немагчыма там зараз. Нават калі вось у лістападзе пройдуць там давыбары ў Сенат і Кангрэс, на якіх 100% рэспубліканская партыя праграе, імпічмент там зрабіць проста немагчыма. Там нават прыхільнікі, там трэба, карацей, две трэці кангрэса, здаецца, кангрэса ці сената, не памятаю, я тут гугліў таксама недавно. 2/3. А настолькі, звычайна, ну, няма настолькі там вялікай перавагі адной партыі над іншай. І нягледзячы нават на вось гэтыя ўсялякія правалы Трампа, ўсё ж такі не зможуць прям настолькі. Ну, 2/3 це, ну, амаль што 70%. Ну, пры тым, што ёсць штаты, якія там так у рот гатовыя глядзець Трампу і рэспубліканскай партыі, там, нягледзячы ні на што. Ось таму дасягнуць перавагі ў сенаце і кангрэсе на 2/3 гэта нерэальна. Таму і імпічмент нерэальны. Вось у гэтым плане. Таму Трамп свой тэрмін дабудзе. Мяне больш цікава, што будзе пасля таго, як гэты тэрмін сплыве. Ось, і, скажем так, калі яго не пасадзілі да выбараў, бо чакалі, ці пераможа ён на выбарах, каб пасадзіць. Ой, зараз яшчэ паўсплывалі гэтыя всякія Эпштейны, плюс там іншыя рэчы. Таксама яны нікуды не падзеліся, яны проста вісяць, таму што ён зараз недатыкальны проста. Ось, але чарговая вайна Трампам програна. І нават нягледзячы вось на зараз на перамовы, якія там нібыта вядуцца ось за пасярэдніцтвам Пакістана. Ось, гэтыя ж перамовы зайшлі ўжо ў глухі кут. Таму што зноўку ж вымогі Спалучаных Штатаў гэта тое, каб Іран адмовіўся ад сваёй ядзернай праграмы. Ось, і змена рэжыма нават ужо там не стаіць на нейкім там першым месцы. Але Іран не збіраецца адмаўляцца ад сваёй ядзернай праграмы. І ось ужо на гэтым пытанні, в прынцыпе, усе гэтыя перамовы зайшлі ў глухі кут. Ось, і які сэнс размаўляць пра штосьці іншае, калі ось у гэтым, то есть самым важным, ужо няма нейкай дамоўленасці. Таму я ўпэўнены, што гэтыя перамовы ні да чаго не прызвядуць, а Іран проста, скажем так, цягне час. Цягне час таму, што кожен дзень, скажем так, калі амерыканцы іх не бамбяць, яны штосьці там аднаўляюць, штосьці капваюць тое, што ўжо было зруйнована. Штось перахоўваюць, калі там яно раптам знайшлі, гэта пачалі бамбіць, але не дабамбілі. Ну, карацей, усё гэта на руку Ірану. Плюс Іран кантралюе Армузскую пратоку. Зараз, правда, не вельмі яе кантралюе, але факту тое, што не Іран яе кантралюе,
нічога для Ірана не змяняецца. Проста ўсё адно праз армузскую пратоку ніхто не праходзіць. Нават нягледзячы на то, што нібыта яе кантралююць Спалучаныя Штаты, але зноўку ж Спалучаныя Штаты не кантралююць яе настолькі, каб проста адкрыць яе для суднаплаўства. Вось зноў щось там пан Ікс напісаў, што YouTube не прапусціў, але вось ОБС-ка прапускае. Зараз я гэта прачытаю. В Ірану будзе ядерка, і йому ніхто нічого не зробить, як і Корея. Свого часу в цьому прикладі нам би не помішало в них повчитись, нам теж треба ядерка. Ну, питання в тим, що да, мабуть, Іран там і зробить ядерку, і там і випробує цю ядерку навіть. Ну, от, але ядерка ж, наявність ядерки не гарантує ні нападу. Ну, наприклад, як Росія. У Росії є ядерка. І що? Ну, Україна у свій час, там, у 23-му годі, в яким? 23-м, десь, чи вже у 24-му? Годы гэта вже поплутались. Ось, просто зайшли на територію Росії. Просто там до суджі до гэтай дайшлі. Ну, вторглися на територію ядерної держави. І що було? Ну, калі браць ядерку сам. Що было з ядеркай? Нічого. Толькі пагражалі гэтай самай ядеркай. Таму, скажем так, тое, што ў цябе ёсць ядерка, ну, не гарантуе табе нейкай недатыкальнасці. Скажем так, гэта проста як такі запабежнік. Ось, але запабежнікі не заўсёды працуюць. Ось, таму што нібыта як бы і маюць працаваць, але не заўсёды яны працуюць. Ну і все одно це дає бонусу сваїй в політиці. Ну, звичайно. Звичайно, гэта наяўнасць ядзернай зброі гэта так, даволі весомы аргумент у плане таго, што табе проста не могуць штосьці навязваць. В прынцыпе, Ірану і зараз не вельмі там штосьці хтосьці можа навязаць нейкія свае палітычныя рашэнні і усталяваць там свой палітычны рэжым. Ось тому са з'яўленнем ядзеркі там наўрад ці штосьці зменіцца. Ну, шантажаваць сусідів, да, звычайна, таму што па факту Ірану-то ядзерка патрэбная, уласна, для таго, каб калі што, скажам так, разумеючы, што там дзесьці нейкую, мабыць, перавагу ў плане саюзнікаў мае Ізраіль. Ось і па факту ось гэта амерыканскае ўторгненне ў Іран, яно паказвае тое, што уласна, дзякуючы саюзнікам Ізраіль і ягоныя саюзнікі ёсць загрозай для Ірану, Іран просто нібыта так, маючы ядзерку, типа, весь мір у труху, і калі там на іх нападуць, там штосьці пачнуць руйнаваць, яны проста ядзеркай пачнуць шмаляць, якось яны жахедамі і балістыкай пачалі шмаляць ва ўсе бакі. Ну, гэтак жа сама яны пачнуць гэтай ядзеркай шмаляць таксама ва ўсе бакі, калі будуць ужо адчуваць, што ўсё, нікуды без гэтага, і нам ужо там гаплык. Ось таму гэта, скажем так, як астатні такі аргумент. Але ну, загалом я не бачу, каб гэта неяк паўплывала. Вітаю таксама варшаўскае ТЦК. Ого, але хто павернуўся на Ютубе, да? Боже, пане Іване, як у вас справи? Виглядаєте трохи зайобаним. Трохи, да, трохи зайобаний. Трохи хочу спати. Трохи хочу спати, і сам не ведаю чому, хоча, ну, здається, нормально виспався. Ось, але я скажем так, у цілому нормально все. Живий, амаль що здоровий. Ну, є, карацей, свої нюанси, але так нічого мені жити не заважає. Ось, і стосовно ось гэтай армузскай пратокі. Зараз нібыта там свой флот увялі амерыканцы. Таго, што я прынамсі чытаў там апошнія нейкія паведамленні, што нібыта былі паведамленні пра тое, што Іран сцягвае мыта
за праход, караблёў. Пры гэтым, што самае смешнае, Трамп казаў, што гэта будзе сумеснае прадпрыемства, па сцягванню мыта. Глядзіце, мы дамовіліся, у нас будзе сумеснае прадпрыемства Амерыкі з Іранам, дзе мы будзем, сцягваць мыта з усіх, хто захоча штосьці праводзіць, праз Армузскую пратоку. А па ітогу на сваім палавым органе Іран, Спалучаныя Штаты проста пагартаў трошкі. Ось і Сполученым Штатам нічога не дасталася. Ось, жоднага долару. Ось, ну, калі там гэта штосьці там і сцягвалася, Спалучаныя Штаты не атрымалі. І зараз, звычайна, Трамп, абразіўся, сказаў, што не, калі як то кажуць, так не даставайся же ты нікаму. Ось, і заявіў, што ніхто не пройдзе праз Армузскую пратоку. Ось, нават, тыя, хто плаціў гэтую нібыта, з ягоных словаў, незаконную пошліну Ірану за праход. Ось, таму што там будзе адбывацца зараз у гэтай Армузскай пратокі, ніхто не ведае. І, в прынцыпе, тое, што адбываецца, тое, што вось да гэтага Іран блакаваў Армузскую пратоку, зараз Спалучаныя Штаты блакуюць Армузскую пратоку, паказвае, што гэтая Армузская пратока Спалучаным Штатам, па вялікім рахунку, нахуй не патрэбная. Таму што Спалучаныя Штаты ад яе закрытага стану ці адкрытага стану ніякім чынам не страждаюць. Не страждаюць таму, што ў іх, дастатня сваіх рэсурсаў. Спалучаныя Штаты здабываюць сваю ўласную нафту, якую, праўда, ніхто не купуе, таму што яна дарагая у параўнанні з той жа самай венесуэльскай, напрыклад, ці іранскай, арабскай. Ну, звычайна, што, скажем так, працазатраты у Спалучаных Штатах, значна большыя, на здабыццё нафты, ніж у той жа самай Венесуэле ці ў арабскіх краінах. Ось, таму нафта ёсць. Ось нейкія іншыя рэсурсы, там, якія там праз суднаплаўства у Армузскай пратокі могуць быць неабходныя Спалучаным Штатам, сумнеўна. Хто прайграе? Прайграе звычайна Кітай, таму што 37% усяго обмену, які адбываецца праз Армузскую пратоку, будь то нафта, нейкія іншыя карысныя капаліны, пастачаюцца ўласна ў Кітай. Той же самы Іран прадае сваю нафту, 80% іранскай нафты купуе Кітай. Я не ведаю, ці там ёсць нейкія шляхі, каб гэта ўсё пастачаць па зямлі. В прынцыпе, тэарэтычна гэта магчыма. Ось тэрыторыя Ірану дазваляе там паяздамі або нафтаправодамі, калі яны там існуюць. Не ведаю, не заглыбліваўся ў гэтае пытанне. Ось, карацей, Іран таксама не вельмі там можа і страждаць ад таго, што гэтая пратока закрытая. Ось, а страждае Кітай. І гэта выгадна Трампу. Ось, таму што асноўным ворагам Трампа ёсць не Іран, не гэты рэжым аятолаў і гэтак далей. Ось, не ядзерная зброя магчымая ў Ірана. Для Трампа вораг гэта Кітай. І пры гэтым, бачыце, апошнім часам нічога не чутна пра Кітай, што Кітай штось там кажа, выказвае свае думкі, неяк рэагуе. Кітай проста сядзіць і чакае. Скажам так, як не памятаю, хто гэта казаў, але калі твой вораг робіць помылкі, проста не заважай яму. Ось, і, в прынцыпе, уласна гэтым зараз Кітай і займаецца. Ён глядзіць, як Трамп чарговы раз усіраецца, як Трамп чарговы раз паказвае нікчэмнасць і няздатнасць выконваць свае абяцанні, выконваць свае пагрозы і, в прынцыпе, весці будзе-якую так разумную вайну. Кітай всіх пересидить. Ну,
Кітай чакае, ну, як я казаў, калі твой супернік, твой вораг робіць помылкі, ну, проста не заважай яму, і ўсё будзе добра. Ось, ён напамыляецца, а ты потым выйдзеш на гэтым і будзеш там у шакаладзе. Таму, ўласна, гэтым зараз Кітай і займаецца. Вось, і бачыце, як пачалося гэта ўсё, замес гэты на Блізкім Усходзе. Адразу счухла ўсё пра тое, што там колькі Кітай усяго пастачае на Расею. Колькі там двигуноў усялякіх для ракетаў, колькі там платаў, антэнаў і гэтак далей. Усё гэта неяк пайшло на другі план, а гэта не спынілася. Я ўпэўнены, што гэта не толькі там не спынілася, а яно яшчэ і пабольшала. Таму што проста да гэтага зараз менш увагі прыкавана. Таму Кітай, скажем так, у плюсе. Нягледзячы на тое, што вось Армузская пратока закрыта, дзесьці там нейкія рэсурсы, якія ён да гэтага атрымліваў праз гэтую пратоку, ён зараз не атрымлівае. Але я ўпэўнены, што, скажем так, і тэрыторыя, і саюзнікі, вось гэты, а Іран ўсё ж такі можна назваць саюзнікам Кітаю. Вось я ўпэўнены, што даатрымае ўсё ж такі Кітай тое, што нават калі штосьці там і траціць. Ну і да таго ж, мэтой Трампа ёсць уласнае збагачанне. Ось, не тое, што там уласнае, прям уласнае, але і уласнае таксама, таму што там за падрахункамі некаторых агенцтваў з пачатку ягонага прэзідэнцтва ягоныя статкі збольшыліся там амаль што ў 4 разы. Ось, ну і нагадваем пра ўсялякія вось гэтыя пасты перад такімі вось дзеямі, якія ўплываюць на глобальныя міравыя рынкі. Напрыклад, пра мыта. Памятаеце, калі там ён напісаў у сваім Truth Social, што час набываць, ось, і праз некалькі гадзінаў потым аб'явіў пра уведзенне мытаў супраць усіх краінаў. Ось, і тады там сусветныя рынкі проста абваліліся. Ось, зараз з гэтай самай нафтай таксама ёсць там ужо Washington Post, здаецца, публікаваў, то за некалькі гадзінаў вось гэтай ваеннай аперацыі, якая там у Іране стартавала, на 950 мільёнаў было закуплена фьючерсів на нафту. Па графіку, каб вы разумелі, гэта вось калі от тут у цябе ёсць ўзровень стандартны закупкі гэтых фьючерсаў, а потым вось у нейкі такі рандомны момант у цябе от так от стрыбае гэты графік з закупкай, і потым знову падае ўніз. Ось, а праз 2 гадзіны Трамп пачынае бамбіць Іран, ось, і закрываецца Армузская пратока, і гэтыя фьючерсы на нафту проста злетаюць у цэне. І злетаюць у цэне гэта не як там звычайныя гэтыя стрыбкі, якія там магчымыя на там 10-15%, там аж на 30-35%. Гэта ўсё злетае. Хто выйграе? Выйграе той, каму Трамп пра гэта павядоміў. Ось, усё гэта з'яўляецца незаконным. І ўпэўнены, што калі Трамп перастане быць прэзідэнтам, усе гэтыя моманты пачнуць усплываць, уся гэта інфармацыя пачне ўсплываць. Ось, і мне прям цікава, ці яго пасадзяць проста за гэта ўсё. Наўрад ці, звычайна, з такімі-то грашамі, каб цябе пасадзілі, выглядае нерэальна. Кароче, ідзі ту відэа ў історыю, як він і хоче. Да, по факту ён ужо ўвайшоў у історыю. Мабыць, не ў той не ў той іпастасі, у якой ён, мабыць, хацеў увайсці ў гісторыю, але у гісторыю ён ужо ўвайшоў. Дэмакратія круціцца, баблішка муціцца. Ну, уласна, так і адбываецца. Ось, таму што тое, што нават адбываецца зараз у сярэдзіне саміх Спалучаных Штатаў, гэта проста жахліва. Жахліва, таму што Трамп пра ўсіх кажа, што те, хто кажуць не так, як ён, гэта там
зраднікі, Нью-Йорк Таймс, калі нейкія там расследаванні супраць Трампа публікуе, гэта там просто фейкамёт. Вашынгтон Пост, калі там таксама штосьці такое кажуць, гэта таксама фейкамёты. Адзін Трамп кажа праўду. Ось Трамп усіх перамагае, Трамп самы там патужны і гэтак далей. Лепшы прэзідэнт. І іранцы нават хацелі, каб ён у іх быў прэзідэнтам, але ён адмовіўся. Ну, карацей, кукухай чалавек ужо даўно не сябруе. І вось гэты нарцысізм просто там зашкалюе. І нават у ягонай адміністрацыі зараз засталіся толькі тыя, хто падтрымліваюць яго, а ўсе, хто яго не падтрымліваюць, гэтыя адміністрацыі ўжо былі гэтым самым Трампам звольненыя. Ось як гэта не дзіўна. Ось і тыя, хто не падтрымлівалі ягоныя ваенныя усялякія рашэнні, міністры там некаторыя таксама былі пазбаўлены сваіх пасадаў. Таму у гісторыю Трамп увойдзе. А я ўпэўнены, што потым пасля заканчэння ягонага прэзідэнцкага тэрміну там паўсплывае яшчэ шмат усялякіх рэчэй. Даволі, скажем так, цікавых і не вельмі прыемных для самого Трампа. Зараз я тут трошкі пагартаю Тэлеграм, каб паглядзець, ці ёсць штосьці новае. Ну, ось пішуць, што зноўку ж адна ж з прычын, чаму зайшлі ў глухі кут перамовы, гэта тое, што амерыканцы хацелі долю ад пошлінаў за праход караблёў праз Армузскую пратоку. На што Іран, уласна, адрэагаваў адмовай. Ну, і калі тут з Іранам і Трампам усё зразумела, як би хто краще тренувався, то все могло б зараз бути трохи по-іншому США. Ну да. Часцей трэба наведваць полігоны, нават калі ты цывільная асоба. Заўсёды можа быць карысным зайвы раз прайсці на полігон і там 10-20 пострэлаў зрабіць сваёй зброі, якую табе дазволена ў краіне мець. Ось. Ну і перайдзем да другой тэмы. Якая не менш цікавая, а мабыць нават і больш цікавая і важлівая ў плане геаграфічным, па-першае, і геапалітычным. Уласна для Ўкраіны гэта выбары ў Венгрыі. Сёння яны адбываюцца, якраз выбары ў Венгрыі. Здаецца, там, з таго, што я чытаў, ужо скончыліся і пачаліся ўжо нейкія там падрахункі галасоў. І што можна сказаць пра гэтыя выбары? Ну, з афіцыйнага гэта самыя масавыя выбары за апошнія часы ў Венгрыі, калі проста чэргі стаялі на гэтых выбарчых дзелянках. Ось, і за падрахункамі 73% склала 73% ад насельніцтва, якое мала права галасаваць, прагаласавала, што для гэтай краіны з'яўляецца прям нейкімі касмічнымі захмарнымі там результатамі. З астатняго, що я чув, Трамп сказав, що тепер виключно США будуть контролювати протоку, бо тільки ця найвеличніша країна на це заслуговує. Ну, це все-таки ружовые мары, як мої навушники. Такі ж ружовые мары у Трампа про контроль за Армузською протокою.
да першага патопленага Іранам карабля. США будуць кантраляваць армузскую пратоку. Вось. Выбары адбыліся, можна ўжо сказаць. Ой, про це, як я говорив раніше на ефірах, нашим спецслужбам пора працювати в Європі, працювати на випередження, щоб такі, як Орбан, не приходили до влади. Так Орбан уже просто давно. Це те ж саме, що супроти Лукашенки так само можна було дійничати, але Лукашенка там уже з 95-го року. Тут ще в Україні, скажімо так, національна арыентаваныя спецслужбы нават у той момант яшчэ не сфармаваліся, калі у Беларусі ўжо абралі Лукашэнку і всё там і там панеслася. А Орбан там таксама, здаецца, ўжо не першы тэрмін. І вось з таго, што я чуў, што мадзяр, не той мадзяр, які камандзір СБС, а мадзяр, які лідар партыі Тыса апазіцыйнай, ён казаў, што прыйшла да яго такі запыт, каб зменшыць да 2 максімум тэрмінаў перабывання прэм'ера. То больш чым на 2 тэрміны ты абрацца не можаш. В прынцыпе, ва ўсіх цывілізаваных краінах так яно і працуе. Вось толькі вось там у Расіі скасавалі гэта праз канстытуцыю, у Беларусі скасавалі гэта праз рэферэндум. Вось, ну і у Венгрыі гэта таксама не працуе, таму што іх парламент, вось і там гэты самы прэм'ер. Вось нібыта парламенцкая рэспубліка. Але пры гэтым там прэм'ер можа быць там колькі заўгодна тэрмінаў, не ведаю наколькі, але яўна больш чым 2. Вось, і што адбывалася там перад выбарамі? Перад выбарамі звычайна асноўным накірункам, у якім працаваў Орбан, гэта антыукраінская палітыка. Тобто ўсё, што паганае, што дрэннае адбываецца на тэрыторыі Венгрыі, адбываецца выключна таму, што ў іх ёсць такі сусед, як Украіна. І спробы там нібыта з выбухоўкай на газаправодзе нейкім. Вось, і нібыта там украінскі след, як звычайна, вось, знаходзіцца і гэтак далей. Ось, і ва ўсім вінныя украінцы. Вось, звычайна знайдуцца людзі, у якіх гэта там адгукнецца. Хтосьці, мабыць, там праз украінскіх вось гэтых уцекачоў, мабыць, работу не можа сабе знайсці. Таму што там всю такую, скажем так, работу не патрабуючую адукацыі паразбіралі вось там украінскія эмігранты. Вось, і гэтак далей. Ну, заўсёды знайдзецца нейкі адсотак насельніцтва, якога гэта ўсё адгукнецца. Водичка кончилась. Ось, і ўласна на гэта ён і цісне. Дзіўна для мяне было, што рэкламаваць Орбана прыехаў Джэй Ді Вэнс. І прычым яшчэ падключыў да гэтага ўсяго і Трампа. Ось, і такога прыніжання, бо іншым я не магу назваць інакш, гэта ось як толькі прыніжання. Гэта тое, што там падчас свайго выступу Джэй Ді Вэнс затэлефанаваў Трампу, уключыў гучнамовец, і у гэты самы гучнамовец Трамп сказаў, што ён любіць народ Венгрыі і вашага Віктара. Гэта проста як такая гойда. Гэта проста гэта смешна. Гэта смешна. І гэта было б яшчэ больш смешна, калі б гэта не было так сумна. Таму што па факту сучасная палітыка заходняя, яна скацілася да таго, што
Ты можаш абвінавачваць усіх у тым, што вось вы там утручаецеся ў выбары, у ход выбараў і гэтак далей, і пры гэтым э, самому уласна агітаваць і выказваць беспасярэднюю падтрымку нейкаму аднаму з кандыдатаў на гэтых выбарах. Вось і пры гэтым, ну, ніякіх наследкаў. Ніякіх наследкаў у плане таго, што ніхто не можа табе нічога сказаць. Ось тое, што адбываецца зараз і з НАТО, што усе сядзяць языкі ў сраку запхаўшы, і толькі у Петера Павела, прэзідэнта Чэхіі, ёсць што адказаць Трампу, бо ён адзіны, хто сказаў Трампу тое, што НАТО гэта блок, які быў створаны для абароны, а не для выканання нейкіх палітычных забаганак аднаго з лідараў членаў гэтага самага НАТО. Усе ж іншыя нічога не казалі. Калі там Трамп штосьці там казаў, што давайце там дапаможаце там армузскую пратоку разблакаваць, все адразу мы не будзем прымаць у гэтым удзел, а потым ужо, скажем так, пераабуліся ў палёце, і хтосьці там ужо нават выказвалі гатоўнасць да гэтага. Ось і вось у гэтым праблема вось гэтага такога, я не ведаю, там бюрократычнага ці якога, як гэта назваць, гэты стан палітыкі ось у Еўропе, у Спалучаных Штатах. Уколцкі, не ведаю, карацей. Падальшаму, спадзяюся, гісторыкі неяк выгадаюць нейкую назву вось гэтаму заняпаду дэмакратыі, калі па факту дэмакратыя і не працуе. Спадзяваюся, Орбан буде бігати, кричати і панікувати. Так само, як моя начальниця, яка мене найобувала на виплату, і після цього я їй дав повідомлення про звільнення. Ну, ёсць верагоднасць, што ну, там все, прынамсі, ўсе апытванні, якія там праводзіліся, паказвалі на тое, што апазіцыйная партыя ТыСа мае перамагаць. Але мы памятаем выбары ў Спалучаных Штатах, якія былі, ось, дзе таксама ўсе прагназавалі, што ўсе гэтыя апытанні казалі, што вось там плюс-мінус, там усё роўненька ідуць Камала і Трамп, а па факту там проста вынас уперад нагамі. Таму што тут адбудзецца невядома. Буду перыядычна тут чекаць паведамленні ў тэлеграме, але пакуль што ось якраз паведамленне хвіліну таму. Лідзіруе партія ТыСа пасля падрахунку 21,5% галасоў. 128 супраць 62 у Орбана. Таму пакуль што ось сколькі 1/5 галасоў апрацавалі. Ось і пакуль што там у 2 разы аж партія ТыСа перамагае. Ось таму будзем спадзявацца, што так яно тэндэнцыя, скажем так, у падрахунку застанецца, але зноўку ж не факт, што Орбан гэта ўсё так пакіне, зноўку ж будуць вялікія скаргі, мабыць, спробы хітаць сітуацыю пра тое, што там усялякія гэтыя фальсіфікацыі і гэтак далей. Але калі там рэальна большасць, то гэтая большасць, скажем так, сябе ў абіду не дасць 100%. Ось. Орбану треба було подарувати самокат. І нічого нам за це б не було. Хто зна, хто у Чехії ще прийде до влади, плюс Поляндія стає все більшою проблемою. Ну, за Польщу я б не сказав, що там ніяка. Тобто, коли ти Навроцький там прийшов, всі казали, о, все там,
ніякай дапамогі ўкраіне зараз не будзе там і ўсё тыпу пасыпецца. Ну, а па факту, ну, нічога не пасыпалася. Нічога там, кардынальна настолькі, наколькі за гэта казалі, нічога не змінилось. Європа має все, щоб сама себе захищати, але європейці куколди, а ми туди так ліземо. Ну, Україні Європа потрібна не тільки, каб мець ось гэтую самую абарону нейкую такую кампанійскую. Ось зараз Україна може вийсці у лідери. Ось недавно, до речі, читав про гэта пост. Тое, што ўкраіне трэба скарыстацца зараз гэтымі магчымасцямі таго, што адбываецца ў свеце, бо не проста так там адправілі людзей краіны бліжняга ўсходу, каб навучыць гэтых арабаў збіваць шахеды не пэтрыётамі там за 2 мільёны, колькі там долараў коштуе адна ракета. Ось, а збіваць там якім-небудзь там перахоплівачам, дронам-перахоплівачам, які там коштуе $700, умовно кажучи. Бо, ну, збивать шахет ракетой за 2 мільйони і збивать шахет перахоплювача там, за 1000, за $2. Это великая розница у грошах. І до того ж, системи, ось, скажімо так, робота, ось та система адпрацавання, ось, власне, стосовно гэтых шахетаў, якая ўжо прайшла выпрабаванне не нейкімі там стендавымі выпрабаваннямі ці там сімуляцыямі з штучным інтэлектам, а прайшла выпрабаванне у рэальных баявых дзеяннях. Таму ў гэтым плане Украіна пераду планеты ўсёй. Як бы гэта пафасна не гучала, але зараз Украіна і украінскія ось ВПК і прыватныя кампаніі, якія займаюцца дронамі, могуць прям з нагі уварвацца вось у гэты рынок. Рынок не толькі бліжнеўсходні, але і еўрапейскі, і ў тому числі, як бы там Трамп гэтаму не праціўся і не казаў, што ў нас самыя лепшыя ў свеце дроны, все адно яны збіваюць ракеты. Ось, збивають шахеди ракетами за 2 мільйони. Ось. Тому, скажімо так, у даний момент Україна знаходиться в такій суперпозиції, скажімо так, стосовно ось всього, що стосується вядзення бойових дій. Тому що все, що Украіна можа прапанаваць, гэта ўсё тое, што прямо зараз ёсць перадавым, ёсць дзейсным, ёсць правераным ужо у баях. Не дзесьці там на палігонах, а непасрэдна ў баях, і што гэта працуе. А гэта, як звычайна, велізарны проста плюс. Ну, гэта як калі ты адна справа, ну, ты калі браць параўнанне, гэта вось як Формула-1. Калі ў цябе ёсць там аэрадынамічная труба, ты там прадуваеш нейкую мадэльку свайго баліду, які ты там сканструяваў, і у цябе там ёсць нейкія дадзеныя гэтай трубы. Але калі ты збіраеш паўнарозмерную мадэль, такую ж самую, ось, і выпускаеш яе на трасу, яна ўжо вядзе сябе не так. Таму што дадзеныя з аэрадынамічнай трубы, яны не заўсёды могуць карэлявацца з тым, што адбываецца ось беспасярэдня ўжо на трасе. Гэтак жа сама адбываецца і ва ўсялякіх гэтых ваенных рэчах. Калі ты можаш сканструяваць там ахуенны дрон, які там у цябе можа лецець на овердахуя кіламетраў, несці овердахуя БЧ, ось, але пры гэтым, калі ты яго выпускаеш у рэальныя баявыя умовы, ён у цябе там не далетае, таму што там пагодныя умовы неяк не спрыяюць, а ты гэта не прарахаваў. Потым там рэп цябе глушыць, а у цябе няма ніякага там захісту ад рэбу. Ось, у цябе там патужнасці не выстачае, яшчэ чагосьці, там кіраванне адпадае, відэа адпадае.
ты гэта ўсё не перадбачыў. Ось і ў гэтым плане ўсе украінскія разробкі яны ўжо гэтыя выпрабаванні прайшлі, яны ўжо давялі тое, што яны эфектыўныя і тое, што яны працуюць. І таму тут кажу, Украіна можа ўварвацца ў нейкія, скажем так, сегменты міжнароднага ваеннага рынку, проста адкрываючы гэтыя дзверы з нагі. Сумніваюся, не знаю, я проти Європи, не хочу бути толерантним. Весь цей європейський бред. Ну, так ніхто ж не змушує бути толерантним. Ну, наприклад, ну, скажімо так, я не настільки толерантний, як це вимагає, скажімо так, більшість європейців. Тобто, наприклад, коли людина, чоловік там себе лічить там яким таким завгодно. Неважно якого гендера, мне, наприклад, на гэта все адно. Мне байдужа. І пакуль ён не навязвае мне вось гэты свой лад жыцця і не даказвае мне, што вось быць з такім гендерам гэта тыпа норма, мне да яго няма ніякіх спраў. Толькі ён пачынае гэта мне даводзіць і казаць, што я вось маю гэта вось прыняць і ставіцца да гэтага, як і ён да гэтага ставіцца. Тобто сприймаць гэта за норму. Ну, гэта ўжо з талерантнасцю нічога агульнага не мае. Таму мне байдужа на вось гэтых геяў, ЛГБТшнікаў, там, лесбіянак, гэтых яны, вось гэтыя, ну, мне на іх абсалютна, хоць тумбачкамі няхай сябе называюць. Пакуль яны гэта не навязваюць мне, не навязваюць гэта суспільству, супольнасці, у якой я перабываю, мне да іх няма ніякай справы. Ось, і гэта, так, мой узровень талерантнасці. Ось, ці згодныя з тым, каб яны ось хадзілі, гэтыя гей-парады свае рабілі, у гэтым ужо не мае ніякай талерантнасці. Гэта ўжо патаканне, гэта не талерантнасць. Гэта патаканне нейкім прыхацям. Ось, і з талерантнасцю гэта нічога агульнага не мае. Нам трэба шукати якихось надійних союзників і все. Ну, так а нема союзників. Ось, акрамя Європи і Сполучених Штатів, там, некоторих азійських країн нема союзників. Тут, азійські країни, яны больш падтрымліваюць фінансава, бо у іх там трошки інший менталітэт, яны не могуць падтрымліваць там войскамі і гэтак далей. Тое, што можна купіць, прадаць, яны заўсёды гэта нададуць. А іншых саюзнікаў, акрамя вось еўрапейцаў, у нас і не з'явіцца. Арабы зараз могуць стаць саюзнікамі ў плане, але зноўку ж яны таксама залежныя, яны не маюць уласнай вытворчасці, яны ўсё купуюць. Яны купуюць самалёты, купуюць ракеты, купуюць сістэмы ракетныя, ракеты да гэтых сістэм. Яны гэта купуюць, таму што іх овер дахуя грашэй. Ось, і, в прынцыпе, гэта добра мець такога саюзніка, у якога овер дахуя грашэй. Ось, і які кантралюе там, не ведаю колькі, але больш за палову, здаецца, нафты, якая, в прынцыпе, здабываецца на гэтай планеце. Мець такіх саюзнікаў вельмі непагана, я б сказаў. Ну, а що ми зробимо, якщо надійність є дуже змінною категорією? Все залежить, кого виберуть на наступних виборах. Нагадаю, що найкращим підписантом буде спешного меморандуму була Британія, але враховуючи, як вони нам допомагають, навіть Естонія зробила більше. Коли брати там у відсотках від ВВП країни, то країни Балтії там космічні суми просто віддавали. Інша справа, що їхнє ВВП там кот наплакав, як то кажуть. Ось тому
такое. Ну, і я думаю, што ўсё ж такі мае гэта ўсё разруліцца. Ось і калі Орбан Орбана ўжо не будзе у у еўразвязе, не так шмат пытанняў ўжо там будуць гальмавацца. Я думаю, Вучыч там не будзе са сваёй Славаччынай лезці ўжо у бутэльку. Ну, ось і зразумець, што ён у меншасці. Ось і спасылацца ўжо не будзе на каго. Таму будзе значна прасцей. Упэўнены, што пэўная колькасць пытанняў стасоўна дапамогі ўкраіне праз нейкія еўрапейскія праграмы прасціцца. Ой, выбачце. Трошкі аж засынаю ад гэтых ад размовы пра еўрапейцаў. Вось таму яшчэ тут у мяне поруч печка. Яна грэе. Ось яна пратопленая і яна грэе. Трошкі прыгрэўся на 5 балаў. Ось. Ну і астання тэма на сягоння. Беларуская апазіцыя. А перад тым, як мы перайдзем да гэтай тэмы, я вам нагадаю, што вы можаце, па-першае, падтрымаць канал абсалютна бескаштоўна для сябе. Гэта паставіць трэба проста ўпадабайку. Ось, і калі глядзіце ў запісе, то напісаць каментар з цудоўных 11 словаў. Ось, для чаго гэта патрэбна? Гэта патрэбна для алгарытмаў Ютуба. Таму што, уласна, праз вашыя падабайкі і каментары пад відэа ось Ютуб разумее, што вось відэа ўсё ж такі глядзяць не боты, не нейкая накрутка і гэтак далей. Ось, і прапаноўвае паглядзець гэтае відэа як мага большай колькасці гледачоў. Пра што наш кантынгент ось, аднадумцаў можа пашырацца. Ось, і інтэрактыў падчас эфіраў можа ставаць больш цікавым, больш разнастайным і менш куколцкім. Ось, таму гэта таксама рабіць важна. Ось, а калі вы паставілі падабайку, напісалі каментар і ўсё адно адчуваеце, што яшчэ ваша грамадскі абавязак яшчэ не выкананы, тады вы можаце яшчэ падтрымаць мяне і фінансава. Як гэта зрабіць? Вельмі проста. Па-першае, праз вось гэты QR-код, які можна адсканаваць, і вы апынецеся на старонке маёй банкі у Монабанку. Калі вы глядзіце там з нейкага гаджету, які не дазваляе вам сканаваць гэты QR-код, можна проста у опісе пад гэтым відэа ёсць пасыланне на гэтую ж самую банку. Ось, калі у вас ёсць лішнія грошыкі, грымнічкі, буду вельмі ўдзячны, гэта вельмі дапаможа, паспрыяе развіццю канала. Ось, таксама можаце стаць спонсарамі канала, і вы зможаце пісаць свае каментары зялёнымі літаркамі. Ось, і таксама, калі раптам вы знаходзіцеся, вы ухілянт, ухілес, ось, ці проста выехалі за мяжу і знаходзіцеся за межамі ўкраіны, і няма ў вас магчымасці скарыстацца інструментамі Монабанка, таксама у апісанні пад відэа вы можаце знайсці электронную пошту, да якой прывязаны мой гаманец PayPal, якім вы таксама можаце скарыстатись, і ўсё будзе цудоўна. Ось, згадаў, што хацеў, і забыўся. Забыўся гэта падгатаваць і зрабіць, але таксама нагадаю, што калі у вас раптам ёсць яшчэ грошы зайвыя, можаце не сюды іх закідваць, знайсці ў Тэлеграме, у Ютубе, дзе заўгодна сацыяльныя сеткі беларускага добравольчага корпусу, добраахвотніцкага. Ось, у іх там зараз трывае збор на багі, бо старое іхнія багі трошкі самазнішчылася. Ну, не самазнішчылася, а знішчылася за дапамогаю всялякай підарасні. Ось, і трэба новае.
трэба новыя багі, таму калі падтрымаеце, знайдзеце, не палінуйцеся, знайдзеце гэты збор, падтрымаеце яго, таксама буду вам за гэта вельмі ўдзячны. Гэта нават больш так першаступенева, чым вось гэты QR-код, чым будзе-які іншы QR-код і будзе-які іншы збор. Ось, ну і павяртаючыся да тэмы беларускай апазіцыі. Чаму раптам я ўзгадаў вось пра гэту беларускую апазіцыю? А таму што там бліжэйшым часам будуць зноў адбывацца выбары ў каардынацыйную раду, якая сімвалізуе, інакш назваць, ну, складна гэта ўсё, сімвалізуе парламент у выгнанні. Ось, для таго, каб вы зразумелі, наколькі гэты парламент у выгнанні адпавядае інтарэсам беларусаў, я вам паведамлю колькасць беларусаў, якія прымаюць удзел, учасць гэта украінскую, прымаюць удзел у гэтых выбарах. На мінулых выбарах у каардынацыйную раду прагаласавала 6720 чымось там беларусаў. Для параўнання, па дадзеных на 22 год толькі ў Польшу афіцыйна выехалі з 20 па 22 год 375 тысяч беларусаў. Гэта толькі ў Польшу. А ёсць яшчэ Літва, Латвія, Эстонія, Германія, Францыя, Іспанія, Балгарія, ну і іншыя еўрапейскія краіны, у якія таксама немала беларусаў выехалі. Ну і ў адсоткавым адношанні 6700 і амаль што мільёны, якія выехаў. Ну, вы разумееце, якая колькасць у гэтым усім прымае ўдзел і якую легітымнасць, в прынцыпе, гэта структура сабой уяўляе. Ось. І зараз зноў будуць вось гэтыя выбары. Выбары на фоне таго, што гэтая самая каардынацыйная рада сабатавала праверку чальцоў гэтай рады на дэтэктары брехні. У свой час была ініцыянавана такая прапазіцыя, каб вось чальцоў правяраць на дэтэктары брехні. Тады гэтую прапазіцыю сабатавалі. Ось, і мы, ну, тыя, хто там у тэме, все памятаюць кейс з Мельнікавай, якая была спікеркай гэтай самай каардынацыйнай рады, у якой там на руках былі доступы да фондаў, якія фінансавалі дзейнасць уласна каардынацыйнай рады. І зараз гэтая Мельнікава па дадзеных пэўных структур знаходзіцца ў Менску. Ось, і патрапіла яна туды, знікнуўшы, там не памятаю калі, паўгады таму яна знікла дзесьці і прыхапіла з сабой 150 тысяч, колькі там, мінімум 150 тысяч даляраў, ось, якія павінны былі застацца вось гэтай самай каардынацыйнай радзе. Хтосьці там зарплатню за сваю дзейнасць недаатрымаў. Ось, і нават пасля гэтага кейсу гэтая самая каардынацыйная рада сабатавала вось гэты самы сабатавала праверку сваіх чальцоў ось праз дэтэктар брехні, што выглядае вельмі смешна. Яшчэ больш смешна выглядае, калі пэўныя палітычныя лідары, назовем іх так, выказваюць сваю падтрымку каардынацыйнай радзе, але пры гэтым адмаўляюцца прымаць удзел у вось гэтых выбарах, у гэтую самую каардынацыйную раду. Палітвязняў больш, чым удзельнікаў УКР. Ну да, там больш за 1000 іх. Ось. І ўсё гэта выглядае як чарговы палітычны фарс.
Ось, чарговий політичний фарс, чергова спроба, навязаць беларусам, тое, што нейкія людзі, якія, ніякім чынам увогуле ніякага дачынення да палітыкі не маюць, э, маюць прадстаўляць інтарэсы гэтых беларусаў і быць нібыта вось гэтым парламентам у выгнанні. Ось і ўсё гэта вельмі вельмі крынжова. Гэта вельмі крынжова, гэта, э, смешна, але скажем так, гэта было б яшчэ больш смешна, калі б гэта не было так сумна. Таму што ёсць беларусы, якія ўпэўненыя, што вось гэта самае тое, што зараз патрэбна беларусам. Таму што без вось гэтай каардынацыйнай рады ўсё просто там сыпецца, Беларусь перастане існаваць і і ўсё. Вось таксама, гэтыя лідары, лідары, як его, ну, в Украіне кажуць, лідары думок. У Беларусі няма такога словасполучення. Ось, проста лідары вось гэтыя. Лідары з буквы П. Ось, таксама дзівуюць. Сярод такіх вось, напрыклад, Мікола Дзядок. Ось, які называе сябе анархістам. Ось, я нічога у мяне ўласна. Я нічога пра ягоную анархісцкую дзейнасць не ведаю. У адрозненне, напрыклад, ад анархісцкай дзейнасці Міколы Аўтуховіча, спадара Аліневіча. Пра іх анархісцкую дзейнасць я ў курсе. Я ў курсе за спаленую дачу спадара Гайдукевіча за дапамогай. Вітаю таксама Акселя Тэмплара. Дзякуй. Мне таксама падабаецца мае вушка. Ось, за дзейнасць гэтых анархістаў я ўпэўнены, што яны анархісты. Ось, а што да Міколы Дзядка, акрамя гераічнага, умоўна кажучы, затрымання Міколы Дзядка, ніякай дзейнасці ягонай анархісцкай я ўласна і не ведаю. Ось, і да таго ж там паўсплывалі моманты гэтага самага дзейнасці анархічнай. Гэта тое, што трошкі педафіліў там спадар Дзядок з 16гадовай дзяўчынай, будучы пры гэтым ужо жанатым. Ось, і зараз ён на гэта ніяк не рэагуе. Ось, і спробуе яшчэ і абражаць людзей у сацыяльных сетках, кажучы пра тое, што ён нібыта штосьці робіць. Ось, а калі ў яго пытаюць, што ён робіць, адказаў няма. Ось, і калі ён выпраўдоўваюць, а што ж вы зрабілі? Ну ладно, там я дзядок, анархіст, нічога не зрабіў. Ось, а большасць, ну не большасць, я б сказаў, нават амаль што ўсе зрабілі больш, чым дзядок, хаця б калі не гвалтавалі малалетак, не зраджвалі сваім жонкам. Ось, і не прыхоўвалі гэта ўсё. Калі вы беларус і вы рабілі, не рабілі вось гэтага ўсяго, вы ўжо зрабілі больш, чым спадар Дзядок. Таму спадар Дзядок, гэты зварот да вас. Калі ты, ёбаная чепуха, хочаш, каб табе хтосьці на штосьці адказваў, табе трэба як мінімум адпавядаць узроўню гэтага чалавека. А для таго, каб адпавядаць узроўню, трэба не быць гвалтаўніком, зраднікам і тарпедавальнікам малалетак. Таму хто ты? Ты ніхто. І тое, што ты прыбіўся да вось гэтай шайкі гаўна, каб проста на ўзроўні гэтага гаўна выглядаць неяк гераічна, гэта не робіць цябе нейкім героем. Ты як быў шматком лайна, так ім і застаўся. І застанешся, і будзеш заставацца. Таму што твае справы даводзяць тое, што ты шматок лайна. Анархісты яны такі, да. Анархісты яны такі, да.
Не ведаю, ва мне, мабыць, больш анархічнага, чым вось у такіх людзях, якія як спадар дзедок. Хаця, ну, насправді ў Беларусі выстачае анархістаў, зноў ж, згаданыя мной, паважаныя мной, прытым, што я іх асабіста не ведаю, паважаныя мной спадар Аўтуховіч і Аліневіч. Вось это просто калі б я меў з імі кантакты до таго, як яны яшчэ селі, вось да таго, як яны пачалі сваю дзейнасць, я б далучыўся да іхніх груп, ну, да кагосьці з іх я б і з задаволеннем далучыўся і прымаў бы удзел у іхняй дзейнасці. На жаль, лёс склаўся так, што не прыймаў, але тое, што я не прыймаў у іхняй дзейнасці тады, я кампенсую тым, што я раблю зараз. Чаго не робіць, блядь, спадар дзядок. Таму што, блядь, анархіст спадар дзядок, калі патрапіў на волю, першым, што трэба пачаць рабіць, гэта ж не трэба ісці варагоў сваіх знішчаць там, дзе гэта магчыма. Трэба заводзіць YouTube канал. Вось, і неяк пачынаць піарыцца. Ну, справа сапраўднага, блядь, беларускага анархіста. Сука, чмоня, блядь, малалетняя. Ось, в прынцыпе, на гэтым у мяне ўсё. Калі у вас ёсць нейкія пытанні, не абавязкова там стасоўна нейкай палітычнай дзейнасці некаторых персанажаў, проста ёсць у вас нейкія пытанні да мяне, там думку маю хочаце пачуць стасоўна якіх-небудзь там момантаў. Вось, пішыце, я прачытаю і адкажу, а пакуль што я вам зноўку ж нагадваю, што вы можете паставіць падабайку, напісаць каментар, задаць нейкае пытанне, на якое я абавязкова адкажу, калі у гэтым ёсць сэнс. Вось, таксама, калі у вас ёсць лішнія грошыкі, вы можете іх закінуць на збор на багі для беларускага добраахвотніцкага корпусу. Я потым ўсё ж такі дадам пасыланне на іхнюю банку у апісанні пад відэа. Ось, калі вы і туды закінулі, там, дарэчы, можна мерч выйграць, можна майку беларускага добраахвотніцкага корпуса выйграць за данат ад 300 гривень. Ось. А калі вы туды задонацілі і ўсё адно у вас ёсць купа грашэй, якія вы не ведаеце, куды запхаць, ось, то тады для вас ёсць вось гэты QR-код, пасыланне на банку на падтрымку канала ўнізе. І таксама, калі вы раптам яшчэ і за мяжой дзесьці знаходзіцесь, ёсць PayPal, электронная пошта таксама ўнізе пад гэтым відэа знаходзіцца. Ось. В прынцыпе, на гэтым у мяне ўсё. Пытань няма. Гэта цудоўна. Гэта азначае, што я максімальна зачапіў усе тэмы, якія вас хвалявалі на гэтым тыдні. Ось, і максімальна вычарпна іх распавёў. Спадзяюся, што стрымы будуць зараз больш рэгулярныя. Не гарантую, што яны будуць у вас на панядзелях, мабыць, нейкія іншыя дні, як там будзе атрымлівацца, але арыентуемся на нядзелі, на вечар нядзеляў. Ось, таму праз тыдзень о 9 вечара чакаю вас зноў. Зноў будзе стрым. Упэўнены, што будуць цікавыя навіны, будзе пра што паразмаўляць і пра што абмеркаваць. Дзякуй, што глядзелі, даглядзелі, падтрымлівалі, пісалі вось нейкія свае думкі у чаціку нашым падчас трансляцыі. Вельмі вам за гэта ўдзячны. Ось, да сустрэчы праз тыдзень. Слава Ўкраіне і жыве Беларусь!